Усім прывітанне! Гэта Чик-Чирик, бла-бла-шоу Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін и Павел Свердлов делятся с вами тщательно собранной, одобранной, захаванной па тэчачках, рассаванной мудрасцю беларускага сегмента Твиттера. Один до одного. И сегодня таких 1 до 1 у нас ни много ни мало, а 14. 14 розных тэм. Сябр, лето. Але... Адкуль вы ўсё такі плодавіты? Ну, збор урожаю якраз ось жнівень. Можа быць, просто нешта насоўваецца на нас. Вось, разумееш, у прадчуванні нечага людзі такія вось актыўныя і гэтак далее. Прадчуванні восені. Што бы гэта магло быць? Слухай, не кажы гэтае слово. Давай дамовімся з тобой, што гэтае слово мы не кажам. А што не так у гэтай цудоўнай паравіне году, да? Ну, слухай, ну, все не так. Все не так, сябры, да. Але пакуль лета, і наш філасофскі першенькі твіт, з якога мы пачынаем звычайна, ну, не менавіта з аднаго і таго ж, але з розных філасофскіх такіх твітаў, які настройваюць нас на нейкі лад. Ад Джипсенкова сёння, сябры. Джипсенков піша так. Падабаецца, калі моладзь прыдумляе новыя словы. Вось, напрыклад, гэта, як там яго квадробер. Ну, олды ведаюць, што тут мусіла быць іншае слово, конечно. Я прачытаў спачатку як квадрабобер. Квадрабобер. Ну, гэта гібрид. Як кандыбобер, конечно. Кандыбобера і квадрабера. На галаве ў гэтай жанчыны кандыбобера, і гэта не азначае, што яна жанчына ці балерына, як мы памятаем. Джипсенкову, як мы таксама даведаліся з Твиттера. Святкаваў недавно дзень нараджэння. 29 усяго, оказывается. А выглядае... Джипсенков, Миша, так ты ж сам молодый. Что ты пишешь? Падабаецца, калі моладзь придумляе новое там слово. Ну, а сябры квадробер. Я думаю, что квадроберы докатиліся до Грузии ўжо. Калі хто не ведае, я, напрыклад, ведаю гэтае слово, дзякуючы Грышу Азаронку. А я ведаю, дзякуючы Павлу Свердлову. Вось так ось у нас такая. То бок ты с Азаронком цяпер адзін потіх. Я Азаронку рукі не пацісну, таму ўсё ж таки так. Але я ўсё роўна не трэба казаць. Вось, таму што Азаронка была цэлая праграма пра тое, што аніме гэта порно, фуры і квадроберы гэта ад д'ябла. Не, ну бывае, конечно, аніме. Толькі дэгенераты такім займаюцца і гэтак далее. Гэта Азаронак кажа, які мне здаецца, што маладым ніколі і не быў, адразу нарадзіўся з куфам. Адразу нарадзіўся. Яшчэ адно слово, дзякуе. Это я ўжо вывучыў. Карацей, дзякуй моладзі за квадробераў. Вось што скажу, як ведаеш, дзякуй дзеду за перамогу, дзякуй зумеру за квадробера. Пачынаем. Ну, пачнем з праблемаў бумераў. Да давай адразу у палітыку, конечно. Твіт ад Захара Касых, Аравак. І загадка адразу. Несіце, калі ласка, чорную скрыню. Сябры, у чорнай скрыні у нас знаходзіцца беларускі палітык. Зразумейце, які па наступных прыкметах. Першае. Перайду на рускую, тут шмат тэкста. Відаць, Захар набыў платны доступ да Твиттера, таму піша твіты даўжэйшыя за 240 сімвалаў. Ненавіжу іх такіх вот. З грашыма графоманов. Пане вядоўца, можно, калі ласка, да пытання? Не приемлят никакой критики в свой адрес. Первая прикмета вось гэтага политика, якого трэба отгадать. Записывайте. Вторая. Не приемлет СМИ с альтернативной точки зрения и старается их максимально уничтожить доступными способами. И третья. Даже при потере большинства своего электората пытается всеми способами, зачастую нарушив договоренности, остаться у руля. Ну что, хвилина прошла. Датэрміновы адказ. Адказвае Алексей Сапрыкін. Спадар вядоўца, мы лічым, што гэта... Не прыдумаў ты яшчэ, мне здаецца. Не, што гэта адзін палітык, яго імя не хочу назваць. На Л пачынаецца. На А заканчивается. На А заканчивается. Как лягушка. Давайте поглядим, что лічаць твиттерские. Чубака піша нам одно слово. Пазняк. Шляхціш Завальня піша нам іншае слово.
Зянон. Федхо, што мусіў напісаць? Станіславович. Каб было пазняк, Зянон Станіславович. Але ён піша Франак. Карацей, вось такія Валентинович. Варыянты. А ты ведаеш Валентинович, конечно. Ну, конечно, Валентинович. Джипсенкоў вырываецца з дакладным адказам на гэта пытанне. Увага, адказвае Міша Джипсенкоў, якого мы, дарэчы, толькі што твіт абвясцілі філасофскім пры квадроберы. Джипсенко адказвае так. Любой белорусский политик спустя какое-то время. Сябры, сапраўды, ці ёсць у нас прыклады палітыка, які не скурвился, не трымаўся за пасаду, за ўладу сінімі пальцамі, год, 2, 5. Што там было ў гэтых прыкметах яшчэ, вы памятаеце? Электарат сышоў, а ён застаўся. Да, дзе гэта трансфармацыя актыўнага чалавека, які хоча палепшыць жыццё сваіх грамадзянаў, так, у палітыка. А палітык у беларускіх рэаліях гэта атрымліваецца чалавек, які хоча палепшыць жыццё сабе. Ну, спадзяюся, што такія не ўсе, спадзяюся, што прынамсі ў дэмсілах яшчэ захаваліся людзі, якія хочуць палепшыць жыццё для ўсіх. Яны захаваліся не ў дэмсілах, а у іншых месцах, не столь аддаленых. У іншых месцах. Яны пакуль захоўваюцца. Гэтых, безумоўна, шкада, бо умовы захавання, як я чуў, там так сабе. Вось, ну, але спадзяюся, што захаваюцца і працягнуць сваю справу. Ну, а цяпер давай пра таго палітыка, пра якога вось ты падумаў якраз. Адкуль ты ведаеш? Ведаеш, пра каго я падумаў? На гарызонце замаячылі 25-й год? Выбары. Можа, ты пра латушку думаў? Потому што латушка таксама ж на Л пачынаецца, на А заканчваецца. Мы ніколі не даведаемся. Не даведаемся, нікому не скажаш, да? Карацей, Еўрарадыё піша нам: сябры, прэзідэнцкія выбары ў Беларусі пройдуць 23 лютага 2025-го. Аб'яднанне былых сілавікоў беларускіх спасылаецца на свае крыніцы у РБ. Мне, сур'ёзна? Дарэчы, не падабаецца... Яшчэ раз. Яны спасылаюцца на свае крыніцы в РБ, то бок яны самі сябе называюць агентамі? Чаму агентамі? Ну, таму што у іх ёсць нейкія крыніцы. Ну, так у ўсіх, і у нас ёсць крыніцы ў РБ, і... А ў тых крыніц у РБ ёсць крыніцы тут. Атрымліваецца, яны агенты. А дзе ў гэтым пераліку крыніц крыніца единица? Як спадзяюся, дагэтуль можна набыць у беларускіх крамах. Але гэтага ты не даведаешся. Кошце, такіх крыніцаў у РБ у мяне няма. Сябры, карацей, аб'яднання... Вось што мне не падабаецца, калі пішуць, калі Еўрарадыё нават піша аб'яднанне былых беларускіх сілавікоў. Мне здаецца, вот это вот, вось гэта вось былых, яно тут гучыць, ну, абсалютна не да месца, па-першае, таму што былых не бывае, а таму што, ну, сілавік, ён і сілавік. Ён беларускі сілавік, но просто ў эміграцыі, да? Карацей, нехта нашаптаў Белполу, што выбары будуць 23 лютага. А яны і разнеслі. Яны разнеслі. Дзякуючы у тым ліку Еўрарадыё. Калі гэта ўкід, то гэта, канешне, ўкід такі забаўны. Вось, калі не ўкід, ну, то што пішуць твітарскія нам з гэтай нагоды? З днём защитника прэзідэнчаства. 23 лютага. Міша Джипсенко, 23 лютага. То бок яны нават на ябацяк саўкадрочараў не разлічваюць, цалкам будуць фальсіфіцыраваць, піша кот Шрёдзінгера. Я вот не разумею, адкуль такая выснова. А у меня адзіная думка на гэты конт, што 23 лютага ўсе защитнікі Отечества будуць пры сталах святкаваць, і няма каму будзе пайсці на выбары. А мне здаецца, гэта пра тое, што... Разганяць пратэсты, калі яны раптам з'явяцца зімой. Што выбары прызначылі на зіму, да? Каб пратэстаў якраз такі не з'явілася. Таму што, наколькі я памятаю, выбары мусілі прызначыць не пазней за ліпень. Да, то бок, вот, маглі ў ліпені. Калі б Лукашенко хацеў да канца гэты свой тэрмін прабыць, то выбары былі б у ліпені. Але вырашылі на зіму. Пратэстаў не было. Але тут, мне здаецца, выйшла прамашка. Зімы цяпер цёплыя. І памятаеце, Расія напала на Украіну, паўнамаштабная вайна 24-го, 27-го быў
рэферэндум канстытуцыйны ў 22 годзе і што лютага, да? і былі пратэсты, нармальна людзей выйшла на вуліцы і з машынаў сігналілі і гэтак далей. Так што мне здаецца, тут хітрасць не праканала ад пратэстаў, калі людзі знойдуць у сябе сілы імпэт, пабачыць сэнс пратэставаць, гэта не выратуе. Але наш любімы Валера Хай-Тэк піша нам што? Піша похер. У Новай Беларусі уже свет-элект назначили. Пра што это ён? Пра што это ён, Алексей? Глядзі, атрымліваецца, што Святлана Ціханаўская не прабудзе на сваёй пасадзе 5 гадоў? 4,5? 4,5. І вырашае гэта чамусьці зусім не яна? А пра што гэта ён? Мы пагаворым у наступнай частцы праграмы. Вось ты сказаў, не прабудзе. А Святлана Ціханаўская думае, што прабудзе. Цікава. Таму што, як піша нам Еўрарадыё, сябры, Алексей... Видимо, у нас штосьці крыніцы скончыліся інфармацыі. Нарэшце зразумеў чалавек, які падбірае твіты для праграмы, што падбіраць твіты трэба з Еўрарадыё. Гэта ж на Еўрарадыё. Гэта проста алгарытм Ілона Маска так зразумеў. Сябры, у Еўрарадыё таксама ёсць твітер, падпісвайцеся, чытайце там все свежыя навіны. А навіна такая. Блок Пракоп'ева-Егорова прапануе правесці да жніўня 2025 года выбары лідара дэмакратычных сіл Беларусі. А чаму ён прапануе правесці гэтыя выбары? Таму што на канферэнцыі «Новая Беларусь» Святлана Ціханаўская сама сябе, я так і разумею, прызначыла нацыянальнай лідаркай да правядзення ў Беларусі сумленных бліжэйшых выбараў. Ты ж сказаў, што там все пагадзіліся з гэтым. А пагадзіліся. А пасля блок Пракоп'ева-Егорова, бач, які направду ўжо называецца фракцыя беларусы. Слухай, вось добра, што падабралі гэтыя твіты ад Еўрарадыё. Я хоць пачытаю, што Еўрарадыё піша ў твітары, і пакантралюеш. Это ніякі ўжо не блок Пракоп'ева-Егорова, это фракцыя беларусы. Вось так. У каардынацыйнай радзе. Карацей, яны перадумалі, адклікалі свае подпісы, хаця парадку адклікання подпісаў няма. І ведаеш, гэта было б дзіўна, калі б я не ведаю, у Кангрэсе ЗША там, ці у Верхоўнай Радзе украінскай, ці нават у гэтым у беларускім парламенце частка дэпутатаў пасля галасавання прыйшла і такая, слухайте, мы перадумалі, мы што не на тую, не ў тую дзвер выйшлі, не ў тую кнопку тыцнулі, да? Вось, карацей, яны перадумалі і цяпер заклікаюць да сумленных выбараў нацыянальнага лідара. Пацан слова даў, пацан слова забраў. Все так казалі ў нас у школе, да. Што думаюць пра гэта твітарскія? Cow Goat. Ну, хай вось і праводзяць, калі хочуць. Бок блок Пракоп'ева-Егорова. Самі будуць праводзіць. Сцяг у рукі. Што там Павел Лібер, я не ведаю. Пашэрыць сваю гэтую сістэму галасавання. Скажа, таксама давайце самі ўжо без мяне. Калі яна будзе такая ж сама, як на выбарах у каардынацыйную раду, дзе прагаласавала 6, там пара 273 тысяч чалавек, то... Да. Павел Горбач скарыстаўся сітуацыяй. Ці згодныя вы, піша Павел Горбач, абраць нацыянальным лідарам Беларусі Горбача Павла Сергеевича. І апытанка. Твітарская супольнасць што? Згодная, я Цапкала і пункт для чальцоў каардынацыйнай рады. Карацей, пункт згодны крышачку абагнаў пункт я Цапкала. 38% тых, хто прагаласаваў, ідэнтыфікуюць сябе з Валерыем Цапкалам. Вось бачыш, вось які кандыдат цікавы парадокс. Можа выстрэліць. Можа выстрэліць любы кандыдат. Нават той, у каго няма ружа. Стрэльбы, да. Дзякуй, што дагаварю, а то я яшчэ складаў гэты жарт у галаве, а у цябе ён ужо склаўся. Мазгі маладыя, не п'юшчыя. Антон Матолька урываецца ў гэту дыскусію і піша так. А гэта ўсё таму, што Ціханаўская не прызначыла Пракоп'ева прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў амбасадарам у Вашынгтоне. Мы ж ведаем, што Пракоп'еў, гэта вось блок Пракоп'ева-Егорова, да, Пракоп'еў ён у Амерыцы цяпер. Так, для мяне, конечно, сюрпрыз, ведаем, ён адтуль рэгулярна запісвае так? Контент піліць, карацей. Сур'ёзна? Як повар.
Не побоюсь этого слова. Знаете, кулинарный блог веде? Не. Вось, крацей, и оказывается, ён, ну, по звестках, прынамсі, Антона Матолька хотел занять гэтую нейкую посаду, хотя посада нейкая такая эфемерная. Представник... Да, ўвогуле, все неофіцыйных дымсіла, неофіцыйны прадстаўнік. Неафіцыйная посада. Да, і вось версія Антона, гэта тое, што Прокоп'ев раззлаваўся, што яго не прызначылі, і кажа, нет, не будзе Светлана Ціхановская нацыянальнай лідаркай да правядзення свабодных выбараў. Прызначыць мяне на пасаду. Да, ці прызначай на пасаду, ці правадзі выбары. Ваевода піша, таго самага Прокоп'ева, які за год жыцця ў ЗША не прыйшоў ні на адну публічную акцыю, нармальны такі прадстаўнік у госцях. Ён піліць контент, як мы зразумелі толькі што. Яго няма часу наведваць ваши акцыі. Хадзіце ваши акцыі наведваць. Уже 2020-м ходили. Может, калі б вы выкликали таксовку Прокопьеву, Убера там якога. А то на метро не ездить, зорки не ездить у нью-йоркском метро. Так, ходи на ваши акции. Вот зачем ты травишь отказа Антона Матолька? Ну, крацей, ось мы не ведаем, что там Прокопьев робіць у ЗША, а воевода ведае, чаго ён не робіць. Не ходзіць на беларускія акции. Ну, а так, мае рацыю чалавек. Што ж гэта за такое, кого прадстаўляць? З кім ты, Прокоп'ев? З народам, які на вуліцах Нью-Йорка? Ці з інтэрнэт-аўдыторыяй нейкай? Карацей, прадстаўнік, я думаю, што, конечно, это все выдумкі, все не так, як... Што ходзіць ён? Не пра гэта ты? Ходзіць, але не на акцыі. Пад сябе, напрыклад. Вось, але нешта адбываецца ізноў у дэмакратычных сілах, раскол. І ў 25-м годзе у выніку нас хутчэй за ўсё з вами чакаюць не адны выбары. Дэмакратычныя сілы. Дэмакратычныя сілы. Ну, дзе выбары там і, так это сказаць, народны экзіт-пол. Так. Наша Ніва апублікавала апытанку. Каго б вы выбралі, за каго б вы прагаласавалі у якасці нацыянальнага лідара і што адбылося? На інтэрнэт-выбарах у Тэлеграме. Вось, і што адбылося? Здагадайся, з 3 разоў. Набеглі боты. Атака ботаў. Атака ботаў. Максим Бай піша. Пал Палыч ботов пригнал. І бачым, што запала латушку 55%. А я вот не разумею, а з чаго такая выснова, што ён прыгнаў ботаў, можа быць, за яго 55%. Ну, я так разумею, там у твітары пісалі, што там ты за каго? За Пазняка валіў, а у Пазняка ўсяго 8, так ты вырашыў заявіць, што за Пал Палыча боты прыйшлі, прагаласавалі. А за Ціхановскую 31 гэта не боты, типа? А за Пазняка 8. Это, может, таксама боты, просто іх мала. Ну, трэба рабіць інтэрнэт-пікет. Ладно, слухай, наша Ніва сама, у прынцыпе, там распісала далей сама, што гэта былі атакі ботаў. З-за таго і з-за сяго я нават не ведаю, калі шчыра, чым там скончылася у выніку гэтая апытанка, колькі прагаласавала. Вось давай паглядзім, колькі прагаласавала у гэтай апытанцы і каб разумець, ці рэпрэзентатыўная гэтая выбарка. Так з ботамі ці без колькі прагаласавала? Нават з ботамі. Давай вось з ботамі. Я думаю, што там шмат прагаласавала. 4000 чалавек. Шмат. Ну, это на момант, калі быў зроблены скрын. А можа, там далей прагаласавала, болей. 500 000? Страхар-бляхар. Вось што нам піша. Усё слушна. Хто больш ботаў здольны прыгнаць, той болей уплывовы. Это палітыка, дзеткі. Лагічна. Хто больш ботаў прыгнаў, каго? Працуе, адміністрацыйны ресурс вырашыў накіраваць на галасаванне на нашай Ніве. Адміністратарскі ресурс. Адмініструе ботаў, адміністратарскі ресурс. Але раней казалі, што ботаферма у Франака Вечоркі. Я памятаю. Так і было. Все казалі, у Франака ботаферма. А чаму тады 55% за латушку? Можа такое быць, што латушка купіў галасы на ботаферме Франака? А што на гэта скажуць кіберпартызаны? Што на гэта скажуць твітарскія? Твітарскіх не здзіўляе. Не 55 за латушку, не 31 за Ціхановскую, не нават 8 за Пазняка. А што здзіўляе? Здзіўляе 1% галасоў за Івана Краўцова. Іван Краўцоў, сакратар каардынацыйнай рады. Вось так. Можа, прагаласаваў з усіх аккаунтаў, усіх дэлегатаў каардынацыйнай рады. Ён жа сакратар. Ну, з 40 атрымліваецца. Гэта палова аккаунтаў дэлегатаў каардынацыйнай рады.
І гэта больш галасоў, чым Прокоп'ева, у Егорова, у Ольгі Карач, там і ў некаторых іншых палітыкаў. Так што Егору, Прокоп'еву могуць не... Так што узляцела зорка Івана Краўцова, сябры. А вось калі б была нармальная капча, ніводны бот не пролез бы. Не пролез бы, так. Не пролез бы. Але вось карыстальнік Руді Гейм заўважыў такую капчу, якую, як ён піша, і тоже беларусу складана будзе прайсці. Можа адсекчы і робота, і тоже беларуса. Не кожны тоже беларус пройдзе гэтую капчу. Да, таму што, сябры, просяць выбраць усе квадраты з комінамі. Я так уяўляю сабе, где тут камін? Камін. Ён жа ўнутры. А як я могу здагадацца, што вот внутры у нейкім квадраце вот там вот ёсць камін? І все. Праз вакно паглядзець. Все, ты робот. Валі з гэтай інтэрнэт-старонкі. Ну, а чым мараль? Чым мараль? Вучыце беларускую мову і розніцу паміж словамі. Таму што комін. Комін – гэта тое месца ў доме, праз якое да вас прыходзіць Санта-Клаус. Санта-Клаус. А выходзіць дым з дома. І тут, ну, відавочна, вось некалькі квадратаў з комінамі. Так што, сябры, ведаеш, была такая показка про тое, што беларуская мова стане папулярнай, калі папса з'явіцца на беларускай мове. І прастытуткі беларускамоўныя. А цяпер я вот магу памяняць меркаванне. Вось з'явілася беларускамоўная капча. Гэта шыкоўна. Гэта ўжо першы крок на шляху да поспеха. Маленькі крок чалавека, а вялікі крок беларускай мовы. Дакладна так. Давайте не забывацца, сябры, што ў Беларусе працуе цэлае міністэрства замежных спраў. Яно, калі шчыра, стала настолькі бессэнсоўна і бескарысна для грамадзянаў. У яго забралі ўсе функцыі, і яно ў твітары, слухай, там просто накід за накідам. Карацей, актывізавалася міністэрства замежных спраў Беларусі ў твітары. І давай пачытаем. Давай, што яны там пішуць? Обращаемся к народам. Блин, тут треба так. Обращаемся к народам соседней Европы. В случае расширения конфликта пожара хватит весь регион и перекинется в том числе на страны ЕС. Вот так. Победителей не будет. Вот так. Остудите своих воинствующих политиков. Остановитесь! Я, калі такое читаю ад беларускага МЗС, думаю, чаму па-руску? Ты звяртаешься да замежных палітыкаў, еўрапейскіх палітыкаў. Звярніся ты па-польску, па-нямецку, на інтэрнацыянальнай англійскай мове, ну хаця б, урэшце рэшт. Іспанскую, італійскую. Ну, ёсць версія, што не засталося просто ўнутры Беларусі ў штаце МЗС там нікога, хто ведае ангельскую мову, хто мог бы па-англійску напісаць у твиттер. Звольнілі нейкага этого СММщика, які яшчэ мог, да? І перакладчыка за экстрэмізм, які перакладзе, як звычайна, вось. І як бы за то, што быў падпісаны на розныя аккаунты. Але на этом МЗС наш не спыняецца. Далей слухай. Так. Ладно. Беларусь, которая неизменно выступает за мирное урегулирование кризиса путем переговоров, призывает ЕС принять все возможные меры своего влияния на украинское руководство с целью предотвращения подобных действий в последующем. Это про выдуманную атаку дронами, про мяжу Беларусі і Украіны. Яны ўжо трошачкі сваю рыторыку... Я табе раскажу, як храналогію гэтай атакі. Так? Спярша цягам 2 апошніх тыдняў у Беларусі тэрыторыю Украіны заляцелі штук 5 расійскіх дронаў. І гэта ўсё на вачах там маніторынгавых груп. З Расіі ў Беларусь. З Расіі ва Украіну, а з Украіны ў Беларусь. Некаторыя пасля... Памежны пераход 3 сестры. 3 сестры, конечно. Вярнулись назад ва Украіну. Іншы, адзін даляцеў там да Октябрьскага, а іншы даляцеў амаль да Віцебска, дзе ў той час быў Александр Лукашенко. Ну так.
І тут чамусьці МЗС Беларусі разам з усёй беларускай верхушкай лічыць, што яшчэ 10 дронаў, якія быццам бы залецелі з тэрыторыі Украіны на тэрыторыю Беларусі, былі безлітасна знішчаныя беларускімі сіламі супрацьпаветранай абароны. Такія ёсць. Яны былі украінскія. Залеталі расійскія, і тут раз... Пачакай, залетелі адкуль? З Украіны. Але раней расійскія залеталі з Украіны. У чым пытанне? І звяртаецца не да Расіі, типа, спыніце ваши дроны, алё, а да ЕС принять все возможные меры своего влияния. Так якія ў ЕС меры ўплыву на Пуціна? Я не ведаю. І на расійскія дроны, якія з тэрыторыі не ведаю. На Украіну? Разумееш, яны хочуць меры ўплыву. Вось такая вось крывая люстэрка, да, карціна жыцця у беларускага МЗС. Карацей, вот так. І, сябры, мы не будем вам, конечно, зачитывать все реплаи до гэтых твитов, потому что, скажем, куды ісці, што есці, там і іншыя парады там прысутнічаюць у вялікай колькасці. Ну, давайте... Самое сакавітае. Ну, не то, что самое нормальное, самое такие, видишь, адекватное. Пашпарт дай, падла. МЗС Беларусь, ну где пашпарт? Что? Занимайтесь своими справами. Як это? Вот вам пашпарт. Але это твит. Нет, это пашпарт. Это пашпарт. Вот. И як там Маша Колесникова поживая? Бисмарк этого не говорил. А при чем тут МЗС? Ну, я думаю, что... Это ж як бы юрисдикцыя іншага міністэрства. Гэта і юрисдикцыя МЗС таксама, мне здаецца. Перамовы, палітвязні, абмен, вось гэта ўсё. Карацей, з разраду у вас там у саміх рыльцаў пушку, а вы тут да нечага заклікаеце ЕСаўскіх. Лёс Машы Колесниковай дагэтуль не вызначаны, мне здаецца, 500 дзён днямі было з таго часу, як нічога, ніводнага радка, ні тэлефанавання, ніводных камунікацый з Машай не адбывалася. Так што проста застаецца спадзявацца, што яна там недзе ў калоніі жывая. Ну, калі ўжо пра Украіну загаварылі, так давайте, як ведаеш, ні слова пра Украіну без украінцаў. Абсолютно. Что пишут украинцы? Хочется нагадать, что Беларусь мразь. Цікава. Ну и далее по тексту. Это меркаванне ўсіх украінцаў ці конкретнага замаханага рэпарцёра. Меркаванне другога украінца, які працытаваў гэта, сябры. Заўважу па-беларуску, сябры на зразумелай нам мове. Ці згодныя вы пачаць выплачваць Украіне рэпарацыі, калі беларус вызваліцца ад Лукашэнкі? Можна было б за свайго нават прыняць. Ну я спачатку так на мове зрабіў. Як родны, да? Але бачым на нікнейме побач з словам брамнік, дарэчы. Не брамнік, а брамнік. Чэшскі і украінскі сцяжкі. Вось тут у мяне выснову, што хутчэй за ўсё сумневы закраліся. Украінец, які жыве ў Чэхіі. Шеймлес адказвае: за што сплачваць рэпарацыі? За тое, што робіць ваша дзяржава. Ага, ужо я адразу зразумеў, што гэта не Беларусь. Тое, што робіць ваша дзяржава. Ну, Шеймлеса гэта такая ж дзяржава, як твоя. А ў мяне дзяржавы, шаноўны спадар украінец. Але ёсць сярод беларусаў, канешне ж, такі цюрпілы, якія адразу ж прыходзяць і падстаўляюць спіну по барабану пад чый бізун. Окей, пад-украінскі давай. Дастаюць гаманец і пачынаюць выплачваць. Так, трэба плаціць, без варыянтаў, піша Ягор Тубілевіч. Ну, Ягор, гэта не пытанне вызвалення ад Лукашэнкі, а пытанне перамогі, піша іншая карыстальніца. Беларусь, як краіна-суагрэсар, павінна выплаціць рэпарацыі пасля перамогі Украіны за ўдзел у агрэсіі суразмерна са сваім удзелам ды адказнасцю. Калі я падтрымліваю перамогу Украіны, дык я падтрымліваю гэта таксама. Як ты там пытаўся на самом пачатку, гэта меркаванне ўсіх украінцаў ці нейкіх канкрэтных? Да, вось гэта таксама меркаванне. Добра, што гэта меркаванне канкрэтных беларусаў і далёка не ўсіх, таму што далей мы чытаем
ад карыстальніка ход думак наступная. Ці выплаціла Украіна рэпарацыі Чэхаславакіі за тое, што УССР удзельнічала ў нападзе на яе? Вось так. Ці будуць казаць, ну гэта ж мы не самастойна, мы самі былі пад акупацыяй падсавецкай, да? Ну а пра Беларусь? А Беларусь, вы думаеце, дзе? Ці выплаціла Украіна Беларусі кампенсацыі за Чарнобыль? Ага. Ну это іншае пытанне, канешне, але мне здаецца, што не выплаціла, правильно? Мне здаецца, што нават пытанне так не стаяла, шчыра. Гэта абсурд. Віна на Маскве. У Беларусі кіруе марыянеткавы прамаскоўскі ўрад, беларусы не нясуць адказнасці за яго. Все правильно, хай плоціць Москва. Сябры украінцы. У Масквы шмат грошай, заўжды хапала на Беларусь. Апошнім часам гэта асабліва заўважна. Ну хопіць і гэтым разам атрымліваецца, да, няхай заплаціць, калі ўцягнула Беларусі вайну. Няхай рэпарацыі заплаціць, ну а чаму не? Яшчэ незгодныя беларусы. Так. Ёсць такі падвід беларусаў у твітары. Беларусы не згодны. Дык запатрабуйце ад Ірану, які дасюль і дроны вырабляе, і прадае іх, і заводы адпаведна будуе ў Рашцы. І ў выніку шкода, нанесеная Іранам, ужо даўно перавысіла ўсё тое, што адбылося з тэрыторыі Беларусі ў 22 годзе. Але, да, у Ірана гэты вось брамнік не пытаецца. Ну што, Іран? Плаці рэпарацыі. Не патрабуе. А чаму ён не патрабуе? Чаму? Таму што беларусы цывілізаваныя людзі. З імі магчымы дыялог, а іранцы дзікуны. Нам ад іх не патрэбна кампенсацыя, іх проста трэба знішчыць. Што? Вось зараз, калі б я быў іранцам, мне было б крыўдна. Ну, калі б я быў іранцам, я б не ведаю, конечно, што б я рабіў, але логіка. Ну, іранцы, ведаеце, ад іх нічога не даб'ешся. Яны дзікуны там. Іх трэба знішчыць. А вы, беларусы, цывілізаваныя людзі, ну так з вас можна вытрасці... Чалавек, на жаль, не ведае гісторыю старажытнай Персіі, і пра якіх дзікуноў ён гаворыць, гэта цікава. Можа, проста не ведае фарсі? Сорам. Мне здаецца, сорам. Яны украінцы. Бамбічнейшая навіна, сябры, з Беларусі. Хутчэй за ўсё, неўзабаве сыдуць такія установы, як секонд-хенды. Андрей... Блин, ну гэта, конечно, удар по экономице. Піша, так вот и піша. ЕС запретил ввоз в РБ секонд-хенда. Еўразвяз? Да. Забараніў? А по моих-то звестках не еўразвяз виноваты. Так само так здаецца. Там існуюць просто рэгуляцыі по экалогіі. І Беларусь... Не экалагічна выкарыстоўваць адну і тую ж вопратку. Экалагічна выкарыстоўваць, але Беларусь мусіць дазволіць Еўросаюзу вывозіць на сваю тэрыторыю, з тэрыторыі Еўросаюза скарыстаную вопратку. Ну ты разумееш? Типа, што гэта утылізацыя. Трэба утылізаваць. І трэба дазвол Беларусі. Ну, канешне ж, ніякага дазвола Беларусі Еўросаюз не атрымае, адпаведна вымушаны спыніць пастаўкі вось гэтай вопраткі, якая была ў карыстанні, на тэрыторыю Беларусі. Але па медыях ужо разляцелася, што гэта санкцыі, Еўросаюз і гэтак далей. Што на гэты конт думаюць твітарскія сябры? Протягивая Unkind Buy, для понимания, пишем, секонд-хенд в Беларуси это 35% от общего потребления одежды. Ну и 1000 рабочих мест. Тратина. Для меня это, до речі, сюрприз, але гэта афіцыйная лічба ад Белты. 35% носіць сек. Траціна ўсёй вопраткі, якая набываецца ў Беларусі, гэта вопратка з секонд-хендаў. Код Шлёдзінгера ўключаецца. Беллегпрам будзе рабіць адразу секонд. Шахмат. Можна ж, сапраўды, чым ты заменіш? Не трэба нам ваш секонд. У нас ёсць секонд дома. Свой секонд. Секонд дома. Беллегпрам. Да, будзе рабіць адразу секонд і імпартазамяшчэнне секонд-хенда. Вось гэта удар па рэжыму. Лукашонка не падымецца, піша нам Анатоль. Ну, гэта таксама вось чалавек думае, што гэта санкцыі еўрасаюзаўскія, і гэта, значыць, Еўрасаюз вырашыў такім дзіўным вычварным спосабам націснуць на беларускі рэжым, а апынуцца без вопраткі, як высветлілася, 35% беларусаў такія, блин, это што цяпер, секонд набыты ў мінулым годзе данашваць, што ли? Ну, новы не набыць, 35% людзей будуць хадзіць без
нагавіцаў. Ежоу піша нам, этого и добивалось Министерство легкой промышленности. Ось. Падтрымліваюць сваё, купляюць беларускае. Але Unkind Buy Topic Starter спрачается. ВРБ отлично понимают, что они ни разу не закроют 35% секонда от общего потребления одежды. Но наш МИД гордо заявил, что справятся. Слухай, ізноў... Чаму яны тут? Да чаго яны? Гэта ж павінна іншае міністэрства пачынаю з тобой пагаджацца. Нешта наш МЗС ад кожнай лезе ў кожную дзірку. Вось, сябры будзем назіраць за сітуацыяй з секондам, пакуль што, канешне, незразумела абсалютна. Але ведаеш, што самае кепскае ў гэтай сітуацыі? Рэкамендую рыхтавацца да горшага. Што кепска? Што калі закрыюцца ўсе гэтыя крамы секонд-хенд, то менш шыльдаў беларускамоўных застанецца. Таму што ўсе гэтыя крамы вось больш былі з беларускамоўнымі шыльдамі. Ну, гэта, канешне, кепска. Яшчэ адна навіна, вось крыху дзіўная, да? Чубака піша нам, 73% беларусаў лічаць сябе праваслаўнымі. 73, запомніце. Так. Але ў Бога вераць толькі 55,6%. Атрымліваецца, што прынамсі траціна праваслаўных 20% не верыць у Бога. У Бога не верыць. То бок чалавек кажа, я праваслаўны, адношу сябе да праваслаўных вернікаў, да хрысціян, але у Бога не веру. Сябры, як гэта ўвогуле магчыма? Лёгка. Што пішуць у адказ на гэта твітарскія? Праваслаўныя атэісты! Канешне ж, Ігор. Мы і знайшлі досведным шляхам колькасць электарату. Нам адзін чалавек сказаў, што ён праваслаўны атэіст. 20%. Відаць, гэта так плотна засела ў галаве ў людзей, што цяпер яны праваслаўныя атэісты. Але ёсць і іншыя трактоўкі. Яро Ярац піша так. Мне здаецца, гэта ва ўсім свеце так. Мы не выдзяляемся. У Даніі каля 74% належаць да лютэранскай царквы дацкага народу, хрэсцяць у яе дзяцей, вянчаюцца і гэтак далей. Але толькі каля 30% вераць у Бога. Слухай, ну я разумею, калі гэта вось у гэтых скандынаўскіх краінах з іх вот этими міталогіямі. Геямі з усімі, з вось гэтай культурай, вось гэтай сраматой вось гэтай з усёй. Але, слухай, але глядзі, атрымліваецца, што ў Даніі, дакладней, у Беларусі тое самае, што ў Даніі. То бок Беларусі там усходняя Данія атрымліваецца. Атрымліваецца тое самае, да? І у нас хутка пачнуцца. Так у нас вось без гэтага ўсяго тое самае. Можа, у нас таксама все гэтае атрымліваецца, да? Ну і жывем у Беларусі мы горш, чым у Даніі. Можа быць, нам тады пераняць цалкам досвед Даніі, каб жыць стала лепш. Мало того, что вось такая вось фігня з праваслаўнымі і верою Бога, так яшчэ і жывем горш. Далей. Дзіўны дыялог абсалютна адбываецца ў твітары. Не блытай вернікаў і хрысціян. Окей. Ну ладно, вернікі бываюць. Каталіцкія, хрысціяне. Это хрысціяне ўсе. Не блытай вернікаў і хрысціян, типа ісламскія, буддыйскія, канфуцыянства. Іудыйцы. Да, і вось гэта ўсё. Але тут не так. Хрысціянін не можа не быць вернікам, адказвае Чубака. Ну, глядзі, калі ты хрысціянін, значит, ты вернік. Ты верыш у Ісуса нашага Хрыста. І называешься хрысціянін. Трыадзінага Бога. Трыадзінага Бога. Так. Можа хрысціянін не быць вернікам. Хрысціянская культура дазваляе не верыць ні ў каго. Слухай, я нешта прапусціў. Вы сімбаль веры чыталі? У сваім развіцці. Та хрысціянская культура не дазваляе... Сімбаль веры, там все напісана. Дазваляе не верыць ні ў каго. Ну, гэта дзіўна. Ну, тады не называй сабе хрысціянінам. Кажы, я не веру ні ў каго. Алло. Хрысціянская рэлігія не дазваляе не верыць, адказвае Чубака. Ну, то бок... Ох, все заблыталіся. Вось гэта вось. Ну, не дазваляе не верыць. Мараль якая? Мараль такая. Камб Эг піша нам. Все правильно, бо праваслаўе ў Беларусі гэта не пра Бога, а пра тое, калі кушаць куліч. Вось.
вось вам і мараль. Вся рэлігія, вось вам і ўся мараль, вось вам і ўсё праваслаўе. Ну, не маглі вы прайсці міма гэтай навіны. У Мінскі прыдумалі, як змагацца з падтапленнямі на станцыях метро. Нарэшце. Давайте паглядзім. Эліс, пані беларуска, ужо не злая, таму што вайна. Мяркуе, што гэта зікурат пабудавалі побач са станцыі метро. Ён будзе адпужваць ваду. Ну, зікурат, гэта ж вогнепаклоннікі, да? Ну, ладно, она не так піша. Тут зразумела, што... Ты уже дадумаў сваім вострым Просто умом. не будзе цячы, калі вот у цябе такая вось канструкцыя на ўваходзе. Але піша яна, заадно гэта дапамагае ў барацьбе з матулямі з каляскамі і людзьмі з інваліднасцю. А взімку, калі ўсё абледзянее, вельмі дапаможа гарадскім лякарням. Абсалютна згодны. Што пішуць у рэплаях? Як же це, ось, українці нормально, да? Як же це жахливо виглядає? А лівневу каналізацію не пробували будувати? Да, а давайте там, не ведаю, побудуємо зікурат. А може бути лівнёвку? Не. А што гэта? Нам папярэдняя цывілізацыя не выдавала чарцяжы. Усіх, хто мог патлумачыць пра ліўнёўку, расстралялі, піша так же, як перакладчыкаў пані беларуска. Да, и наконт папярэдняй цивилизации, вероятно, технологии создания и ремонта систем отвода дождевых и талых вод, доставшиеся в наследство от прошлой развитой цивилизации, окончательно утрачены. Зумеры пакуль што не вынайшлі каналізацыю. Размыла чарцяжы. Ось. Далей прапановы. Покрасить в красный, написать Ленин. Ну, то бок атрымаўся нормальный человеческий мавзолей. Самое простое вырашэнне. Ось. И вода не будет цячы, потому что под лежачего вода не цячэ, як мы памятаем. И згодная партия пива Вобла згодная с тым, что так, городские травмапункты, а раней просто... Ну вось нарэшце і дадуць працу лекарам. Я, конечно, спадзяюся, што гэта можа не канчатковы выгляд. І, ну, прынамсі, пасля скаргаў вось гэтых, да, улады пабудуюць ўсё ж такі там нейкі пандус і, магчыма, ну, там, парэнчы якія-небудзь, там, і так далее. Працуе гэта сістэма, хоць там і ёсць пандус, там ёсць нумар тэлефона, па якім ты можаш патэлефанаваць, і каб цябе спусцілі ў метро. І прыходзяць два крэсненькіх мужичкі, просто і бяруць вазок і спускаюць в метро. Ну, это ліфт по-беларуску. Чалавечы ліфт. Сацыяльны ліфт. Слухай, мне здаецца, што ні тыдня не праходзіць, каб беларусаў не судзілі у Польшы дзе-небудзь, у Варшаве, да. І вось на гэтым тыдні гэтыя беларусы ў Варшаве. Алекс Лазараў піша, што у вас там у Польшчы адбываецца. Адбываецца у нас такое. У Варшавы нацыяналісты збілі і абрабавалі беларуса і украінца. Паспеў сказаць, я беларус, а далей нас сталі збіваць. Можа быць, калі б не сказаў, дык... Мне здаецца, што прычына у тым, на якой мове чалавек сказаў «Я беларус». Хаця на якой мове ты не скажы «Я беларус». Я беларус. Можа быць «I am Belarusian». Естем беларусінам, калі б сказаў, то я думаю, што не білі б. Гудыёй. Карацей, Захар Касых піша нам, трэба ведаць перад гісторыю. Конечно. Бо люлей атрымаць, што ў Польшчы, што ў Беларусі шанец прыклада аднолькавы пры пэўных паводзінаў. Пры пэўных абставінах. Я крыху ведаю месцах перад гісторыю, але думаю, што ўсё ж такі там больш віны на польскіх нацыяналістах. Ну, конечно, вінаваты заўсёды той, хто нападае, правда? Хто ніхто піша нам. Всё роўна паб'юць, бо слаба адрозніваюць беларускую, украінскую, рускую мовы. Это правда. Але добра адрозніваюць ад польскай мовы. Вось што я скажу. Але Михасільін піша ў адказ, атрымаць люлей за родную мову ўжо не так крыўдна. Ну, то бок... Ну так, выглядаеш як быццам бы герой. Калі цябе пабілі за беларускую мову, ты такой, мяне пабілі за беларускую мову. Да, а калі цябе за рускую пабілі ўжо неяк і... Як быццам бы мусілі... Да. На тваім месцы мусіў быць хтосьці іншы. Ну і яшчэ ад Михасяліна. Ужыванне беларускай мовы. Плюсы. Не паб'юць за рускую мову ў Польшчы.
мінусы паб'юць за беларускую мову у Беларусі. Ну, праверыць мы гэта, на жаль, зможам. Калі вы размаўляеце па-расейску, праз некалькі гадоў толькі. Выбірайце дзе. Ну, сябры, наступны твіт з разраду «А што здарылася?» і будзе, я ўпэўнены, што будзе такі рэплай на яго. Сіця Дог піша нам, прыводзіць меркаванне Ганны, якой 22, гэта ў 20-м, і колькі было атрымлівацца? 18. Ну, ўжо свядомая дзяўчына, мне здаецца, магла б думаць галавой. Але піша так, было б неплохо, калі б запрасілі яшчэ нашу групу «Нізкіс». Куды? На нейкі фэст, я не ведаю, на які фэст. А кого там запросили? Недзе, дзе выступалі гурты «Моя Мишель», «Три дня дождя» и «Holiday Boy». Это фэст на стадионе «Динамо», да. По-моему. Ну, карацей, на любым беларускім фэсце могуць выступаць 3 расійскія гурты сёння. Як мы памятаем, у Гродно на Дзень горада прыедзе Стас Михайлов, у Астравец... Да, у Астравец Майами Олег, у Ліду Бузова, Ольга Бузова, да. І тут ось асабліва я чакала выступленняў вось гэтых «Моя Мишель», «Три дня дождя» і «Holiday Boy». А было б неблага, калі б яшчэ запрасілі наш гурт «Нізкіс». Ну, не хапала. Было б. Не хапала. Не хапала іх на такіх фестивалях. А што яна не так сказала? Правильно. І вось, калі ласка, мисс Анна піша. Интересно. А что случилось? Что здарылася з гуртом «Нізкіс»? Дарэчы, адна Ганна і іншая Ганна, да? Здарылася з імі тое, што на хатняй хіміі сядзяць хлопцы. Мне здаецца, што з годзік таму іх уже нават 1,5 затрымалі, судзілі, хатнюю хімію адправілі. Я не ведаю, калі ты на хатняй хіміі сидзіш, ты можаш канцэртаваць? По зуму неяк, онлайн, тэхналогіі, ўсё, ну ты мусіш о 10-й там з'яўляцца, адзначацца ў міліцыі, да? Выступіць 5 вечара. Не хедлайнерам. Не хедлайнерам, так. Была бы група «Нізкіс». На разогрэве. І прапануе YNWA Bell такую версію, што праз шчыльны графік. Ну, правильно, паміж адзначаннямі у міліцыі неабходнасці быць дома 10-й дома няма там часу на то, каб выступіць на фэсце на стадыёне «Динамо». Да таго ж гістарыст у Польшчы. Твіт з рубрыкі «Развяртання з легендай», сябры. Чай з варэннем піша. Так. Легендарный быховский консервно-овощесушильный завод обанкротился. Я так разумею, что хутка застанецца просто чай, бо варэння больш не будзе. Збанкрутаваў культавы завод. І крыху, як это сказаць, рэкламы ад гэтага завода. І я, як паглядзеў, я адразу згадаў, што мы у нашым чык-чырыку-то якую мы гэты завод і палюбілі. Да, мы шмат увагі надавалі гэтаму заводу, таму што крэатыў наша ўсё супер топавы у гэтага узровень Беларусь завода. Што пішуць нам твітарскія? Вельмі шкада. Я не разумею, як яны маглі збанкрутаваць. Прадукцыя годная, каштавала нядорага, улетала заўжды в лёд. Іх тавар просто не можа быць нерэнтабельным. Гэта не укладаецца ў галаве. Кажуць, гэта неяк звязана з крэпкімі хазяйственнікамі. Ну, можа быць. Хутчэй за ўсё. Дзіўна. Працягваюць здзіўляцца твітарскія. Дызайн і маркетинг вышэйшай якасці. Шэдэўры. Што беларусам, што гэтым прыдзірлівым беларускім спажыўцам не спадабалася. Вот сапраўды, будзеце локці кусаць. Реклама, прыдзірлівыя беларускія спажыўцы. Галоўная мэта рэкламы быць заўважным, запомніцца. Гэта запамінальна? Запамінальна. Да, не кожнаму збанкрутаваўшаму заводу прысвячае твіт чай з варэннем. Быхаўскі завод гэтага гонару удастоіўся. Я толькі цяпер заўважыў, ну вось пачалося, глядзі. Я толькі цяпер заўважыў, што на першай слоек не адкрыты. То бок дзяўчына з лыжачкай такая гатовая есці. Гатовая, яшчэ не адкрыла, не адкаркавала, а ўжо... А слоек-то не адкрыты. То бок, ну вот навошта вы прыдзіраецеся? Вы сотны метэарыст. Ну,
Кансерва-то не ускрытая. І не ускроецца ўжо, атрымліваецца, не ускроецца, кансерва не ускрылася, таму што завод збанкрутаваў. Ну і нарэшце Влад пишет так. Легендарность этого завода состоит, видимо, в том, что без инвесторов он должен был обанкротиться еще в 90-е. Однако это произошло только сейчас. А вось мне шкада, реально шкада, такі аскепак, ведаеш, 60-х, не побоюся гэтага слова, да? Частка дзяцінства твайго. Такого натуральнасці, да? Вось, шкада, быхаўскі. Без ГМО. Сушильны, консервовы. Засушили. І нарэшце наша рубрика «Найлепшы твіт тыдня». Дабраліся мы до конца гэтай праграмы. Сёння аўтарам найлепшага твіта прызнаем Віктора Малішэўскага, аккаунт Малішэўскі. А твит такі: «Не надо оскорблять бывшую власть. Они заслуживают худшего». Это, так разумею, про тое, што былі ініцыяваныя змены ў крымінальны кодекс, там нейкі конскі тэрмін зняволення за абразу былога прэзідэнта і яго сям'і, значит, за абразу былых. Тут все такія пачалі Шушкевіча нельга канспіралогію выводзіць, што былы прэзідэнт так адні. Ну, Шушкевича... Ну, это ж была ўлада. Так, а там про ўладу, там про прэзідэнта, мне здаецца, чыста. Што прэзідэнт рыхтуецца быць былым чарговы раз, і вось уводзіць, што... Таму што за абразу дзейнага прэзідэнта ёсць асобныя артыкулы ў крымінальным кодексе, а вось за абразу былога не было, прабачце за таўталогію, а цяпер будзе. Ну, мне здаецца, што гэта не праменчык ужо надзеі, а ўжо такі маяк, такі александрыйскі надзеі. Але вось Малішэўскі глядзіць на гэта з іншага боку. Не трэба абражаць былую ўладу. Яны заслугоўваюць горшага. Сябры, падышоў да заканчэння чарговы чык-чырык. Бла-бла-шоу, якім Алексей Сапрыкін. І Павел Свердлоў. Аж 15 паднялі розных тэм. Што можна і нельга. Аблізалі гэта беларускі твітер як маглі. Аблізалі? Ну, з усіх бакоў. Там нічого не засталося. Вось пра што б вы маглі б зайсці туды і прачытаць яшчэ, акрамя таго, што было ў нашай праграмы, здаецца мне. Так што час развітвацца. До побачення, сябры. Побачимся раз тыдзень. Пакуль.